Асабісты ўдзел Лукашэнкі ў бітве за ўраджай і няякасныя харчы на паліцах крамаў. Ва ўкраіне антыкарупцыйныя пратэсты прымусілі ўлады змяніць скандальны закон. А ў Расіі пацярпеў крушэнне грамадзянскі самалёт. Ніхто не выжыў. Пра гэта і не толькі ў аб'ектыве. Для вас працуе Александр Баразенко. Калі глядзіце нас у Ютубе, заклікаю з захаваннем лічбавай бяспекі паставіць лайк, падзяліцца і каментаваць нашу трансляцыю. Запрашаю. Лукашенко паехаў у поле асабіста кантраляваць бітву за ўраджай. Хаду ўборчай кампаніі інспектаваў у Смалявіцкім раёне Менскай вобласці. Агулам па краіне, рапартуюць чыноўнікі, сабралі 13% збожжавых і збожжабабовых. Аднак ці спрыяюць такія інспекцыі дасягненню лепшых паказчыкаў ураджаю? І чаму Лукашенко гэтак любіць штогод выязджаць у поле? Ірына Дарафейчук. Уборка идет, и я думаю, что где-то 18% влажность будет. Спраўдзіў вільготнасць зерня і загадаў паскарацца. Як і штогод, Лукашенко асабіста інспектуе уборачную кампанію. Сёння на Меншчыне ў Смалявіцкім раёне. 2 миллиона к концу недели у тебя будет? Постараемся. Нет, так будет или не будет, что постараемся? В связи с погодными условиями, если будет Если похожие такая дни, погода то будет, понятно. Да, если такая, то будет, да. Міністр сельскай гаспадаркі проста ў поле даклаў пра поспехі. Из плана 1 992 000 гектаров мы убрали на сегодняшний день 265 000 гектаров или 13% от уборки. Урожайность на сегодняшний день составляет 41,4 центнера с гектара. По сравнению с прошлым годом плюс 7,3 центнера с гектара. Прычым да прыезду Лукашэнкі рыхтавалі не толькі справаздачу. Перекрываются дороги, весь персонал думает, как это обкосить вокруг столбов, красивую картинку сделать, чтобы Лукашенко хорошо смотрелся, а не думают, как убрать урожай. То есть не то, что весь район, весь колхоз, а весь район или даже областное начальство все думают, как это вот перед Лукашенко не ударить в грязь лицом и сделать красивую картинку. Прыгожую картинку імкнуцца стварыць яшчэ і на паперы. Днямі падчас селектарнай нарады Лукашенко чарговы раз запатрабаваў сабраць 11 мільёнаў тоннаў ураджаю. Вы уверены, исходя из того периода, что мы убираем, что у нас будет 11 миллионов тонн? Каб дасягнуць гэтай лічбы, ўжо не першы год да збожжа ў падліках дадаюць рапс, бабовыя і кукурузу. Толькі апошнія сёлета плануюць сабраць больш за 2 мільёны тоннаў. Было решено увеличить посевы кукурузы на зерно. Практически площади посеяны на 30% больше предыдущего года. Так как эта культура более высокоурожайная, ставка была сделана на получение дополнительного урожая за счет зерна кукурузы. Аднак чаму Лукашенко настойвае, што патрэбна сабраць менавіта 11 мільёнаў тоннаў? Гэта нарматыў яшчэ з 70-х гадоў, тлумачыць Миколай Лысянков. Сегодня мы столько хлеба не потребляем. Нам для того, чтобы был хлеб, батон условно на столе у каждого белоруса в доступе, да, хлебобулочные изделия, достаточно 2 миллиона тонн зерна вырастет, да, ну еще плюс 1 миллион на семена на следующий год заложить, да. Остальное зерно, это идет фураж на корм скоту. Но тут, да, логично использовать и ту же кукурузу. Яшчэ одно актуальнае пытанне так званай бітвы за ўраджай – недахоп працаўнікоў. Чтобы с кадрами был порядок. Паводле Міністэрства сельскай гаспадаркі для арганізацыі жніва бракавала амаль 3000 чалавек. Таму на палі выехалі не толькі прапагандысты, якія проста пагаварылі на фоне трактора. Вообще за сельским хозяйством, за всем вот этим, что мы сейчас видим, за нашими спинами, будущее. Але і настаўнікі. Іх у тэлеграм-канале Міністэрства адукацыі паказалі ўжо за стырном камбайна. Здравствуйте. Конечно. А кіраўнік Гарадзеншчыны Юрый Караеў паводле праўладнага тэлеграм-каналу не толькі пракантраляваў працэс уборкі, але і сам намалаціў 7 тоннаў збожжа. 2800 человек привлекается, из них это 1400 с других отраслей экономики, с других предприятий, в том числе МЧС, МВД и другие. 300 человек – это студенты высших, средних, специальных учебных заведений, и 1000 наших людей, которые будут переведены с трактора на зерноуборочный комбайн. Бракуе, паводле чыноўніка, не толькі працаўнікоў у полі, ёсць недахопы тэхнікі. Аўтатранспартныя сродкі для уборкі прыцягнулі і з прамысловых прадпрыемстваў, і з іншых галінаў гаспадаркі, і з Міністэрства абароны.
Ірина Дорофейчук, Белсат. Новы апостальскі нунцый Ігнацьо Чефалія сустрэўся з кіраўніком МЗС Беларусі Максімам Рыжанковым, ды уручыў яму копіі даверчых граматаў. Як зазначае прадстаўніца хрысціянскай візіі Наталя Васілевіч, раней Ігнацьо Чефалія працаваў у Венесуэле, дзе займаўся, сярод іншага, пытаннямі вызвалення палітычных вязняў. Я думаю, што у пэўным сэнсе цяперашні нунцый ён таксама зможа выканаць хоць у нейкім такім набліжэнні вось гэтую такую функцыю камунікацыйную, скажем, нейкім адкрыць новы дыпламатычны канал не толькі для дыялогу паміж рэжымам Лукашэнкі і Ватыканам, але і паміж грамадзянскай супольнасцю і рэжымам. Супраць журналіста Белсату Ярослава Сцешыка завялі ў Беларусі крымінальную справу. Сілавікі прыходзілі да ягоных родных. Да таго ж Сцешык знайшоў сябе ў базе вышуку расейскага міністэрства ўнутраных справаў. Я думаю, што адносна мяне крымінальная справа заведзена дастаткова даўно, што гэта ідуць следчыя дзеянні ў межах такой шырокай кампаніі рэпрэсіяў супраць журналістаў. Я ведаю дакладна, што не толькі я знаходжуся ў гэтым вышуку, не толькі да мяне прыходзілі, я гэта ведаю, проста некаторыя мае калегі не хочуць пра гэта размаўляць, не толькі з Белсату, але і з іншых СМІ. Я лічу, што гэта запланаваная і дастаткова шырока маштабная акцыя па запужванню, па ціску на журналістаў для таго, каб людзі проста сыходзілі з прафесіі альбо баяліся закранаць нейкія складаныя тэмы. Магчыма, у маім выпадку сыграла тое, што я зрабіў матэрыял і даволі сур'ёзную размову пра стан здароўя Лукашэнкі. Сумныя рэаліі айчыннага гандлю. Якасць харчоў у беларускіх крамах зніжаецца. Гэта рэгулярна заўважаюць пакупнікі. Чыноўнікі ж праблему публічна таксама прызнаюць і спрабуюць яе развязаць больш жорсткімі захадамі. А што рабіць спажыўцам, якія заўважылі ў краме гнілыя плады або ўвогуле набылі мяса не першай свежасці? Падрабязней у матэрыяле Ірыны Юр'евай. Как вам грибочки в грине? Гэткі тавар прапаноўваюць у адной з сеткавых крамаў у Менску. А вось кадры з Гомля. Так, светофор у нас, яблочки. Кадрамі з гнілой садавіной і гароднінай беларусы апошнім часам дзеляцца ўсё часцей. У Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю заявілі, што пра сітуацыю з няякаснай прадукцыяй ведаюць. Але гэтая праблема мае лакальны характар. Патлумачылі чыноўнікі і прычыну, чаму на паліцы айчынных крамаў трапляюць гнілыя плады. В первую очередь это говорит о том, что в конкретном торговом объекте нету хозяйки. Нету человека, который следил бы в лице заведующего магазина, непосредственно кто у нас там, продавец, который непосредственно работает с этой группой товара. Пакупнікам, якія заўважылі ў краме гнілую садавіну і гародніну, у Марх параілі пакінуць запіс у кнізе скаргаў. Аднак больш эфектыўна для развязання праблемы будзе ўсё ж зафіксаваць няякасны тавар на відэа або фота, адзначыў праваабаронца Павел Левинов. И обратиться при помощи этой единой интегрированной системы электронных обращений в компетентный орган, и приложить это видео или фотографии. Тогда вы можете получить более-менее адекватный ответ. Іншая рэч, калі купляеш візуальна якасны тавар, а перад спажываннем бачыш прыкрую неспадзеўку. Напрыклад, недапечаны ўсярэдзіне хлеб або папяровае мяса. У сітуацыі, калі вы ўжо набылі сапсаваныя харчы, важна захаваць касавы чэк і упакоўку з непашкоджанай маркіроўкай тавару, раіць Павел Левинов. Можно вернуться в магазин и потребовать, чтобы вам заменили этот товар, либо вернули деньги. А также можно пробовать, если товар вам меняют, получить скидку за новый товар, потому что вы еще раз тратили свое время, тратили
свои деньги. Марх, у сваю чаргу, з 1 ліпеня ўзмацніў кантроль за пратэрмінаванай прадукцыяй. Цяпер рашэнне аб прыпыненні працы крамы чыноўнікі прымаюць паводле больш строгіх крытэрыяў. У ведомстве такую захаду патлумачылі тым, што гандлёвыя арганізацыі пасля візіту кантралёраў найчасцей толькі часова выпраўляюць хібы і пазней вяртаюцца да парушэння заканадаўства. Ірына Юрыева, Белсат. У Амурской области России разбился пассажирский самолет Ан-24. На борте было 48 человек, у тым ліку 5 дзяцей и 6 чальцоў экіпажу. Ніхто не выжыў. Асноўныя версіі авіакатастрофы – чалавечы фактор и тэхнічная няспраўнасць. Падрабязней Руслан Игнатович. Трагедия у Амурской области России. За несколько километров от аэропорту Тынды разбился пассажирский самолет Ан-24 авиакомпании «Ангара». По предварительным данным, сегодня около 13 часов местного времени с радаров пропал самолет Ан-24, следовавший рейсом Хабаровск-Благовещенск-Тында. Из-за хода на посадку в аэропорту Тында связь с воздушным судном пропала. В настоящее время в ходе поисковых мероприятий обнаружены обломки воздушного судна. Фюзеляж самолета выявили с паветра. Ён гарэў у цяжкадаступнай лясной мясцовасці. Ратавальнікі былі вымушаныя дабірацца да месца падзення пешшу. Вертолеты не могли приземлиться праз складаны ландшафт. К месту крушения следуют поисково-спасательные подразделения, аэромобильная группировка МЧС России. В главном управлении открыт телефон горячей линии. Ан-24, які разбіўся, быў выраблены амаль 50 гадоў таму. Разам з мадэллю Ан-25 гэткія паветраныя судны складаюць аснову авіапарку для рэгіянальных перавознікаў. І хаця іх больш не выпускаюць, сертыфікат лётнай прыдатнасці Ан-24 быў дзейны да 2036 года. Перад вылетам тэхнічны стан ацанілі як спраўны. Умовы надвор'я таксама прызнавалі, цытата, лётнымі, але зменлівымі. В российской авиации действительно недалеко до коллапса сплошного, по крайней мере, на региональных авиалиниях. Не хватает самолетов. Самолеты старые, советского производства. Здесь пока что те модели, которые обещали и обещают много лет и российские власти, и производители, кстати, не только государственные, связанные, конечно, с государством, но все-таки частные, они еще ждут. Следчы камітэт России распачаў крымінальную справу паводле артыкулу аб парушэнні правілаў эксплуатацыі паветранага судна, што прывяло да гібелі людзей. Асноўныя версіі – чалавечы фактар і тэхнічная няспраўнасць. Камандзіру борта быў 61 год. Паводле Росавіяцыі агулам загінулі 48 асобаў. Ці былі на рэйсе беларусы? Пакуль невядома. Гэтай інфармацыі авіаперавознік нам не даў. У меня конкретики на данный момент никакой нет. Проводится оперативное совещание. На момант рыхтавання гэтага матэрыялу амбасада Беларусі ў Расіі таксама не мела звестак пра магчымае знаходжанне нашых суайчыннікаў на борце Ан-24. Руслан Игнатович, Белсат. Обмен палоннымі і целамі загінулых, магчымае стварэнне рабочых групаў па розных накірунках, ды кароткачасовыя перамір'і на лініі фронту ў гуманітарных мэтах. Такія нешматлікія вынікі трэцяга раунду перамоваў Украіны і Расіі, якія прайшлі ўвечары серады ў Турцыі. Уладзіслаў Корсак працягне. Усяго толькі каля 40 хвілінаў размаўлялі прадстаўнікі Украіны і Расіі ў Стамбуле. Як і прагназавалі эксперты, прарыву няма ані ў пытаннях прыпынення агню, ані ў арганізацыі сустрэчы Владзіміра Зяленскага і Владзіміра Пуціна. Гэтак украінскі бок прапанаваў правесці сустрэчу двух прэзідэнтаў у жніўні, яшчэ да сканчэння 50-дзённага тэрміну ультыматуму Дональда Трампа Пуціну. Кіраўнік расійскай дэлегацыі Владзімір Мядзінскі адмовіўся, маўляў, Пуцін пагодзіцца на гэта толькі пасля ўзгаднення мірнай дамовы. Аднак сам жа пацвердзіў, што прагрэсу ў гэтым кірунку няма. Естественно, мы долго обсуждали позиции, изложенные нашими сторонами в меморандумах, переданных в прошлый раз. Позиции достаточно далеки друг от друга, но мы договорились продолжить контакты. Ёсць, аднак, гуманітарны вынік перамоваў, дамоўленасць аб чарговым абмене ваеннапалоннымі. Адзін з такіх абменаў, што быў узгоднены якраз падчас папярэдніх раундаў, завяршыўся напярэдадні.
Перш за ўсё, наша дамоўленасць і вынік гэтага гуманітарнага трэку – абмен 1200 чалавек. Абмены будуць ажыццяўляцца нашымі калегамі. Мы іх працягнем. Расійскі бок таксама прапанаваў сфармаваць 3 рабочыя групы ў палітычных, гуманітарных і ваенных пытаннях для онлайн-працы ў адпаведных кірунках. Украіна пагадзілася разгледзець гэтую прапанову. Чакае ўзгаднення і пытання кароткіх перамір'яў на лініі фронту. Яны могуць доўжыцца да 48 гадзінаў дзеля эвакуацыі параненых і целаў забітых. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Пакуль Расія і Украіна разважаюць пра магчымасць працягу мірных перамоваў, Масква не спыняе абстрэлаў украінскіх гарадоў. У Адэсе ўдар прыпаў на гістарычны цэнтр, пашкоджаны рынак Прывоз, візітоўная картка гораду. Па Харкаве расейцы нанеслі ўдар кіраванымі авіябомбамі. Больш за 30 асобаў пацярпелі. Паводле папярэдніх звестак, расейцы скінулі 2 авіабомбы вагой 250 кілаграмаў кожная. Першая ўпала каля шматпавярховага дому. Загарэліся каля 15 аўтамабіляў. Пашкоджаныя фасады дамоў, выбітыя вокны, часткова разбураныя дахі. У кватэрах асколкі шкла, разбітая тэхніка і мэбля. Другі ўдар прыпаў на швейнае прадпрыемства. Яно цалкам разбуранае. Пажар палаў на плошчы больш за 1200 квадратных метраў. Цяпер ідуць працы для ліквідацыі наступстваў. Камунальныя службы і валанцёры зачыняюць выбітыя вокны, прыбіраюць абломкі. Жыхары атрымліваюць гуманітарную дапамогу, прадукты, лекі, вопратку, а таксама юрыдычныя і псіхалагічныя кансультацыі. Владимир Зеленскі сёння узгадніў тэкст новага законапраекта, што з ягоных словаў гарантуе незалежнасць антыкарупцыйных органаў Украіны ды абарону сістэмы правапарадку ад любога расійскага ўплыву. Гэткім чынам украінскі прэзідэнт, верагодна, адрэагаваў на масавыя пратэсты ва ўкраіне супраць абмежавання незалежнасці украінскіх антыкарупцыйных структур і незадаволенасць гэткімі новавядзеннямі заходніх партнёраў. У прыватнасці, у Еўрапейскай камісіі заявілі, што ухваляюць жаданне Зеленскага змяніць скандальны закон, але будуць сачыць, каб заўвагі былі улічаныя украінскай уладаю. Пра першапрычыны канфлікту Уладзіслаў Корсак. Гэта супярэчыць духу рэвалюцыі годнасці. З такім пасылам дзясяткі тысячаў чалавек ва ўсёй Украіне выходзілі ў апошнія дні на самыя масавыя з пачатку поўнамаштабнай вайны пратэсты. Людзі выказвалі нязгоду з падпісаным Владимиром Зеленскім у аўторак законам, што фактычна абмежаваў незалежнасць украінскіх антыкарупцыйных органаў. Це не проста йде проти якихось осіб. Гаворка ідзе не толькі пра пераслед асобных асобаў, але і пра падрыў тых самых інстытутаў, якія павінны дапамагаць дзяржаве эфектыўна функцыянаваць. Нацыянальнае антыкарупцыйнае бюро, спецыялізаваную антыкарупцыйную пракуратуру і вышэйшы антыкарупцыйны суд стварылі ва ўкраіне пасля рэвалюцыі годнасці 2014 года. Адпаведныя рэформы былі адным з патрабаванняў захаду на шляху да ўкраінскай еўраінтэграцыі. У выніку НАБУ, САП і ВАС дзейнічалі незалежна ад іншых органаў улады. На іх рахунку мноства гучных справаў з раскрыццём карупцыі на высокім узроўні. Сярод іх, напрыклад, кейсы экс-кіраўніка Верхоўнага суда Украіны і экс-кіраўніка фонду дзяржмаёмасці. Паводле ж новага закону, генпракурор, кандыдатуру якога прызначае Верхоўная Рада Украіны, зможа ўмешвацца ў працу згаданых структураў, пераразмяркоўваць любыя крымінальныя справы, у тым ліку антыкарупцыйныя, паміж іншымі органамі. Даний законопроект – це зазіхання на незалежність, як Гэты законапраект замах на незалежнасць не толькі НАБУ і САП, але і ўсяго украінскага народу і нашай прававой сістэмы ў цэлым. 10 гадоў таму неабыякавыя людзі дамагліся, каб НАБУ было, а нашая задача дамагчыся, каб яно далей існавала, бо за гэта гінулі людзі, мужчыны, жанчыны. Матывацыяй уладаў Украіны ва ўзгаданых зменах стала быццам бы засілля расійскага ўплыву ў нацыянальным антыкарупцыйным бюро, спецыялізаванай антыкарупцыйнай пракуратуры і вышэйшым антыкарупцыйным судзе. За 263 рішення прийнято. На пачатку тыдня СБУ і офіс генеральнага пракурора затрымалі некалькі працаўнікоў гэтых структураў. Ім інкрымінуюць дзяржаўную здраду. Уладзіслаў Корсак, Белсат.
Чакаць рашэння аб наданні міжнароднай абароны ў Польшы, імаверна, давядзецца даўжэй. Парламент краіны абмяркоўвае прапанову адмяніць тэрміны, заканадаўча акрэсленыя для разгляду адпаведных справаў. Цяпер справы аб міжнароднай абароне павінны разглядаць цягам 6 месяцаў з дня падачы заявы, а ў складаных выпадках гэты тэрмін павялічваецца да 15 месяцаў. Прапанову скасавання старых нормаў звязваюць з вялікай колькасцю заяваў. У першай палове года па міжнародную абарону ў Польшы звярнуліся 8,5 тысяч асобаў. Сярод іх 5 тысячаў грамадзян Украіны. Гэта амаль у 2 разы больш, чым за аналагічны перыяд летась. Колькасць беларусаў, якія звярнуліся па абарону за той жа перыяд, скарацілася з 2 тысячаў да 1600 асобаў. У вёсцы Сцяпанкі, што ў Жабінкаўскім раёне на Берасцейшыне, згарэла драўляная Свята-Міхайлаўская царква. Яе пабудавалі ў 1780 годзе ў стылі барока. Царква мела статус гістарычна-культурнай каштоўнасці рэспубліканскага значэння. Рубрыка без каментара. І гэта ўсё ў сённяшнім выданні аб'ектыву. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале. QR-код для пераходу на вашых экранах. Інфармацыйны вечар працягнем праграмамі «Белсат онлайн» і студыя «Белсат», якую мы правядзем разам з Алесем Залеўскім. Вітаю, спадарства. Сёння мы высветлім, якія тэхналогіі па сачэнню за грамадзянамі і абмежаваннямі ў інтэрнэце Пекін мог перадаць Менску. А таксама ўступім у палеміку з міністрам эканомікі Беларусі, які заўпэўнівае, што ад восені нас чакае не стагнацыя, рост цэнаў і прыпынення заробкаў, а наадварот, новыя эканамічныя перспектывы. Гэтая тэма неўзабаве, пакуль агляд на цікавейшых публікацый нашай старонкі belsat.eu. Доходы беларусаў за першыя паўгода выраслі больш чым на 10%, справаздачыцца Белстат. Пры гэтым планавалі на ўзроўні ўсяго 4% за ўвесь 2025. Чым выкліканы рост заробкаў, тлумачыць у сваёй калонцы на сайце Белсату аўтар праграмы «Атмасфера» і блогер Александр Кнырович. Заробкі беларусаў растуць хутчэй, чым ВУП нашай краіны. Трэба было б чакаць, што рост даходаў вышэйшы за 10% выкліканы ростам ВУП на 15 або на 20%, разважае Александр Кнырович. Хацелася б, але не. Сакрэцік тут просты. Заробкі гоніць катастрафічная, рэкордная нястача працоўных рук. 215 тысяч вакансіяў у рэспубліканскім банку. Такога не было ніколі. Менавіта гэтая нястача і вызначае нястрыманы рост заробкаў у прыватным сектары, ды прымушае дзяржаўны цягнуцца за ім. Як тлумачыць эксперт, з-за гэтага з'яўляецца шмат пустых грошай, і іх уплыў мы можам пабачыць, калі разгледзім уважліва тыя сектары, што растуць. Будаванне ды гуртовы гандаль. Гэта тыя самыя сектары, што наўпрост залежаць ад грошай насельніцтва і крэдытаў, выдадзеных фізічным асобам. Іншыя сектары або дадалі вельмі мала, або ўвогуле ў мінусе. Да ўсяго расце інфляцыя 7,5%, і гэта таксама вынік ненатуральнага росту заробкаў і адкрытай мяжы з Расеяй. Як мяркуе Александр Кнырович, урад Александра Турчына стаіць перад выбарам альбо рэзка заціскаць рост прыбыткаў насельніцтва, альбо адпусціць інфляцыю ў свабодны палёт, разлічваючы, што яна потым сама сабой як-небудзь уладкуецца. Улады дагэтуль не высветлілі, хто прыбраў знак на курапаты, што стаяў пры менскай кругавой аўтадарозе. Хаця пра дэмантаж шыльды стала вядома яшчэ ў канцы чэрвеня. Падрабязнасці справы чытайце ў артыкуле Сцяпана Кубіка на старонцы belsat.eu. Калі ж дакладна знік знак, невядома. Пра адсутнасць шыльды паведаміла ў чэрвені прарасейская актывістка і даносчыца Вольга Бондарова ў сваім тэлеграм-канале. Там яна размясціла фота, на якім відаць ямінаў зямлі на месцы слупа. У менскім райвыканкаме карэспандэнту Белсату як прыватнай асобе заявілі, што дасюль не могуць вызначыць, хто прыбраў знак.
Не можам знайсці балансавую прыналежнасць, хто адказвае і з якой прычыны прыбралі. Пакуль мы не высветлілі, чыя прыналежнасць і хто мог гэта зрабіць. Будзем і надалей высвятляць. Няма інфармацыі на гэты конт і ў Міністэрстве культуры, хаця курапаты маюць статус гістарычна-культурнай каштоўнасці. На прадпрыемстве «Гаррам Аўтадар» Менгарвыканкаму карэспандэнту Белсату як прыватнай асобе заявілі, што менавіта за шыльду на курапаты не адказваюць. Курапаты ўрочышча, што пад Менскам, дзе пахаваныя ахвяры сталінскіх рэпрэсіяў. З розных ацэнак лік ахвяраў ад 30 тысячаў да больш як 250 тысячаў. Праўда пра курапаты зрабілася шырока вядомаю ў 1988 годзе пасля публікацыі ў газеце «Літаратура і мастацтва» артыкулу Зянона Пазняка і Яўгена Шмыгалёва «Курапаты. Дарога смерці». А вось аўтар нашай старонкі Арсен Руденко параўнаў, як змяніліся за год цэны на аўтобусныя квіткі з Беларусі у Польшчу, Літву і Латвію. Выглядае, у Польшчу цэны раслі павольней праз павелічэнне колькасці перавознікаў, а вось у Літву і Латвію падскочылі істотней. У бок Польшчы квіткі ў перавозніка «Экалайнс» падаражэлі на 40-50 рублёў. У зваротным кірунку можна знайсці і таннейшыя на 20-60 рублёў, але некаторыя квіткі падаражэлі на 50. Іншы перавознік траса Е95 год таму прапаноўваў паездкі ў Варшаву з Менску за 120 і 150 рублёў. У другім выпадку аўтобус рабіў прыпынак у варшаўскім аэрапорце імя Фрэдэрыка Шапена. Зваротны квіток з Варшавы ў Менск каштуе 140 і 150 рублёў. Цана не змянілася. Такая ж сітуацыя з некаторымі іншымі перавознікамі, якія не сталі падвышаць цэнаў. Што датычыць рэйса ў Літву, то ў кампаніі «Экалайнс» квіткі сталі даражэйшымі на 70 рублёў, у некаторых выпадках на 10 рублёў. Падняў цэны і перавознік «Еўралайнс Токс БС». Рост на мінімальную цану квітка склаў 25 рублёў. Значна падаражэлі квіткі ў Рыгу з Менску. Напрыклад, «Экалайнс» падняў цану на 49 рублёў. У ТА «Экалайнс Рус» рост склаў 70,5 рублёў. Падняў цэны на квіткі і Менск Транс амаль на 80 рублёў. Больш падрабязнасцяў вы знойдзеце ў артыкуле Арсена Рудэнкі на старонцы belsat.eu. Напярэдадні з'явілася відэа шпацыру зорнага амерыканскага спевака Джейсона Дэрула па плошчы Незалежнасці ў Менску, а таксама ягонай сустрэчы з прэм'ер-міністрам Александром Турчыным. Няўжо дзеля толькі экскурсіі знакаміты амерыканец наведаў Беларусь? Дэрула расказаў Турчыну, што хоча зрабіць Менск сваім новым домам. Турчын у адказ прапанаваў спеваку выступіць у верасні на Менск-арэне. З'яўляецца шанец паказаць, што Беларусь не такая, як вы пра яе кажаце. У нас тут усё добра, і вось такі паважаны аўтарытэтны чалавек пра гэта заяўляе, сустракаецца з намі. Гэта проста яшчэ адна спроба ў легітымізацыі ўсіх працэсаў, яшчэ адна спроба піар-кампаніі вакол брэнду афіцыйнай Беларусі. Мяркуе аўтар YouTube-каналу Міністэрства сепультуры Александр Чарнуха. Ён дадае, што прыезд спевака можа быць звязаны з судом у ЗША. 2 гады таму на Дэрула падала ў суд амерыканская спявачка Эмаза Дылан, абвінаваціла ў сексуальных дамаганнях. Дэрула таксама рабіў заяву ў абарону рэпера і ягонага ментара Пі Дыдзі, якога судзілі як падазраванага ў сексуальным гвалце, гандлі людзьмі і рэкеце. Другі варыянт – крыптавалюты. Чарнуха дапускае, што Дэрула мог паглыбіцца ў тэму і пабачыць, што Беларусь адна з шэраг зонаў для крыптавалютчыкаў і добрае месца для маніпуляцыяў. Якія новыя тэхналогіі цікавання за грамадзянамі і палітычнай бяспекаю мог прывесці міністр Кубракоў з Кітаю? Ці выжыве беларуская эканоміка пры стагнацыі ў сектары прамысловасці? Неўзабаве абмяркуем гэтыя тэмы з топавымі экспертамі і эксперткамі ў рэгіёне. Запрашаю.
А пакуль да іншай тэмы, Андрэй Стрыжак апублікаваў пост раскаяния па слядах скандалу з фота сексуальнага характару, які, як сцвярджаецца, ён без згоды дасылаў некалькім дзяўчынам-актывістам. Стрыжак прызнаў, што на фоне цяжкога псіхалагічнага стану меў праблемы з сексуальнай залежнасцю, выказаў жаданне звярнуцца да спецыялістаў з гэтым разладам і чарговы раз папрасіў прабачэння ў тых, хто пацярпеў ад ягоных дзеянняў. Я дазволю сабе зачытаць. Наконт таго, што канкрэтна адбывалася ў маім асабістым жыцці, я буду размаўляць у межах разбіральніцтва ініцыяванага Байсол. Яно будзе усебаковым і аб'ектыўным, бо будзе працягнутая незалежная экспертыза. 1 верасня 2025 года камісія апублікуе рашэнне абавязковае для выканання. Яно і вырашыць мой асабісты лёс. Ну, цікава, ці такім чынам будзе пастаўлена кропка ў гэтай гісторыі скандалічнай, так, звязана з дзейнасцю Байсол, нават не з дзейнасцю, а з кіраўніком Байсола. Я нагадваю, што некалькі дзён таму стала вядома пра гэтыя гісторыі, так, факты высылкі эратычных фото з боку кіраўніка гэтага фонда, ён уже быў адхілены. Ну, а у нас у чаце трансляцыі ёсць адпаведная апытанка. Уласна, пра гэта мы і запыталіся, ці пастаўленая з такой заявай Андрэя Стрыжака і жаданнем пайсці да лекараў, пайсці да спецыялістаў, ці пастаўленая ў гэтым скандале кропка. Запыталіся мы ў гледашоў нашай трансляцыі і прапанавалі такія варыянты. Калі раскаяўся, варта прабачыць. Другі варыянт, паглядзім, як будзе выпраўляцца. Трэці, не выбачаць, але Байсол тут не пры чым. І чацвёртая, зусім такая непазітыўная, што давер да Байсолу цалкам знішчаны, і гэты скандал фактычна знішчыў ініцыятыву. Галасаванне цяпер працягваецца. Пакуль магу сказаць, што тых, хто гатовы прабачыць і далей, умоўна кажучы, данаціць на Байсол і падтрымліваць гэту ініцыятыву, гэта больш за 50%. Так, ну але працягвайце галасаваць. Апытанка ананімная, таму бяспечная. Мы ж пакуль рухаемся да нашай першай тэмы ў студыі «Белсат». Задаемся пытаннем, ці выжыве беларуская эканоміка пры стагнацыі прамысловасці. Неўзабаве разбяром аптымізм міністра эканомікі Юрыя Чабатара, што да восені гэтага года, і ацэнім планы ўраду развіваць сферу паслугаў і, увага, турызму, як замену традыцыйных крыніцаў росту. Эканоміка расце, але не тымі тэмпамі, на якія разлічвалі ўлады. Міністр эканомікі Юрый Чабатар назваў некаторыя прычыны. Сярод іх затрымкі ў аграрных работах і спад дзелавой актыўнасці ў Расіі, куды Беларусь традыцыйна пастаўляе большую частку прадукцыі. Пра гэта Чабатар заявіў у эфіры телеканалу «Першы информационный». В текущем году в определенной мере состоялись риски все-таки замедления экономики нашего основного торгового партнера. Для этого мы буквально в недавнее время принимали ряд решений по переориентации наших экспортных поставок на страны СНГ. И видно по повестке, сегодня много встреч на эту тему, на дальнюю дугу. Также видно многие визиты, как наших делегаций, так и сюда. Вот это, в принципе, наша реакция на те риски, которые реализовались в текущем году. Аднак міністр упэўнены, эканоміка хутка набярэ абароты. Паляпшэнне чакаюць ужо ў найбліжэйшыя месяцы. Рост валавога ўнутранага прадукту за першае паўгоддзе склаў 2,1%, але ўрад разлічвае, што астатнія месяцы дазволяць дасягнуць мэтавага паказчыка, які яны вызначылі паводле вынікаў года на ўзроўні 4,1%. Аптымізму чыноўніка не падзяляюць эксперты даследчага цэнтру БЭРОК. Паводле іхнага аналізу за год агулам рост ВУП можа скласці каля 2%. Інфляцыя дасягне прыкладна 8,9%, рост заробкаў прыпыніцца, а вось цэны працягнуць расці. Ці так гэта сапраўды? Запытаемся мы у нашай эксперткі Алісы Рыжыченка. Вядомая эканамістка з намі знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры вам, спадарыня Аліса. Добрый вечер. Ну, пачнем, відаць, ад аптымізму па чарзе, да? Ад аптымізму міністра эканомікі. Ну, вось самае, за што і зачапіліся і дзяржаўная прапаганда ў тым ліку, у ягоным спічы, пра тое, што в бліжэйшыя месяцы яны разлічваюць на аднаўленне эканомікі в прамышленасці і ў сельскай гаспадарцы. Ну, у сельскай гаспадарцы яшчэ можна зразумець, жніво скончыцца, так, збяруць ураджай, і там трошкі лічбы вырастуць. А у прамысловасці адкуль перадумовы, каб з нуля мы падняліся?
Я думаю, что здесь министр экономики рассчитывает на то, что в России будет немножко обновление, да, и повышение внутреннего спроса, связанное с тем, что плавно Центробанк России снижает ключевую ставку, и это будет провоцировать некую такую активность у российского бизнеса и приведет к тому, что Россия будет закупать или вернется, по крайней мере, к прежним объемам импорта из Беларуси. Но в целом навряд ли эти сценарии отыграются прямо в ближайшие месяцы, так как в любом случае такие меры, как изменение ключевой ставки, они отыгрываются всегда в экономике с определенным лагом. И, скорее всего, это будет иметь эффект для российской экономики уже только в следующем году, да, либо там, к концу этого года, там, декабрь месяц, когда, в принципе, да, будет сезонный такой фактор, когда вырастает внутреннее потребление. Да. Что касается сельского хозяйства, действительно, сельское хозяйство будет расти, потому что сдвинулся немножко сбор урожая, и по итогам августа, там, сентября мы увидим какие-то более высокие показатели, но нужно помнить о том, что уже сегодня сельское хозяйство дает отрицательный рост, скажем так, на 2,8%. И то есть то, что будет, скажем, таким плюсом, это будет какой-то маленький процент, который навряд ли спасет ВВП и позволит вырасти показателям до прогнозных значений чиновников до 4,1%. Поэтому я не знаю, на что они рассчитывают, особенно касаемо стран дальней дуги, потому что либо мы не знаем о каких-то договоренностях, возможно, с Китаем там, по наращиванию оборота калийных удобрений или еще каких-то договоренностей, но в целом, если рассматривать торговлю с азиатскими странами, то если не брать в расчет Китай, то на первом месте там стоит Казахстан после России, и там оборот чуть более $1 миллиарда. То есть это реально как капля в море, учитывая, что, допустим, оборот с Россией торговли у нас порядка 60 миллиардов, чуть меньше. Поэтому переориентировать те объемы экспорта, которые шли на российский рынок и сейчас не востребованы не только в связи с тем, что там происходит рецессия экономики, да, то есть сокращение объемов экономики, сокращение спроса на белорусские товары, но у нас там еще есть очень сильный конкурент в виде китайской продукции, и это касаемо абсолютно всех отраслей, как машиностроительной отрасли, так и производства там, потребительских товаров, электроники, техники какой-то. И получается, что за Беларусью остается только ниша производства продуктов питания, мяса, колбас, молочных продукций, вот такого, что экспортируется и теми же объемами, как и раньше, и, в принципе, страны азиатские, да, там тот же Туркменистан, Таджикистан, Казахстан, они и, в принципе, осуществляют торговлю с Беларусью по этим отраслям, и кроме этого еще идет сельхозтехника. Но учитывая, что Китай находится намного ближе для этих стран, чем Беларусь, и позволяет приобретать их сельхозтехнику, которая не хуже качеством и дешевле в цене, теми же объемами, как и белорусские, да, производители, то, наверное, выгоднее для этих стран в том числе будет в ближайшее время закупать ту же сельхозтехнику у китайских производителей. Поэтому я не знаю, на что надеется конкретно министр экономики в Беларуси, но те факторы, которые могли бы отыграться, они явно не отыграются в сентябре там, или даже в октябре месяце. Так, я вот так само падрыхтаваў тыя пытанні па этой дузе далёкай у тым ліку все правильно. Еще вот только пригадаю, что Узбекистан еще партнером з'яўляецца так сярод краін СНД. 630 мільёнаў у мінулым годзе, абарот 280 мільёнаў за 5 месяцаў у гэтым годзе. То бок тое ж самае фактычна мы нічога не нарасцілі, нягледзячы на ўсю гэтую рыторыку ўлады, што вось далёкая дуга нас уратуе. І міністр Чебатароў таксама кажа пра дыверсіфікацыю экспарта і не толькі дыверсіфікацыю экспарта, але і што змяняюць яны цяпер стаўкі. І вось на 2026 год, улічваючы вось все тыя праблемы, якія вы кажаце, так, яны прапануюць пераарыентацыю на сферу паслугаў, турызм і ў 1,5 разы павялічыць будаўніцтва арэнднага жытла. Вось
хіба што па чарзе, так? Вот што меў на ўвазе, што мае на ўвазе эту пераарыентацыю Чеботароў пра паслугі. Я так разумею, паслугі і турызм это в одну кучу, ці это ён рознае раздзяляе. Можа, у вас ёсць інфармацыя, на што яны спадзяюцца ў гэтых сферах, ну і чаму вось гэтае арэнднае жытло, яно такое, атрымліваецца, прыбытковае для ўладаў, будаўніцтва ягонае? Но в целом направление, да, можно сказать, если мы исключим, что об этом говорят белорусские чиновники, в целом направление правильное. Да? Если мы даже возьмем для примера, например, австрийскую экономику, которая по объемам в 10 раз больше белорусской экономики, но при этом страна такая же маленькая, имеет такого же сильного соседа, где говорят на том же языке страну, но австрийская экономика, например, построена абсолютно там, на 70% на оказание услуг. Но это услуги финансового и консалтингового характера, да, и услуги технического обслуживания, технического сервиса. И на этом как раз-таки зарабатываются большие деньги. В целом, то, что должна быть переориентация на услуги, а фактически на те услуги, которые базируются на умах людей, на высоких технологиях, в том числе это правильный ход, правильные слова. Но насколько это реализуемо в рамках Беларуси, очень сложно говорить об этом, потому что если, допустим, раньше те же IT-услуги, которые давали огромный плюс и добавленную стоимость к ВВП, то сейчас мы понимаем, что хоть и произошла какая-то небольшая оттепель в этой отрасли, все равно это уже совсем не те показатели, которые были до 2020 года в стране. И понятно, что многие IT-компании не будут сейчас принимать решение открываться, либо привлекать инвестиции в Беларусь, да, базируясь в Беларуси, потому что ввиду абсолютно нестабильной политической ситуации, небезопасности и так далее, репрессий политических. И на какие услуги, если это речь идет об услугах туризма, в целом тут может быть какая-то реализована программа по развитию туризма. В Беларуси есть огромная возможность это реализовать. Действительно, есть много исторических мест, есть инфраструктура, которая может позволить это сделать, есть огромное количество санаториев. Но опять же, такие цены, которые предлагаются в рамках Беларуси в туризме, да, те же путевки в санатории, для россиян они стоят столько же, как путевка в Турцию. Будут ли отдавать предпочтение поездке в Беларусь, а не в какую-то другую страну? Тут большой вопрос, да, что будут предпочитать россияне, жители Казахстана, Узбекистана там, и других стран. Возможно, будут предприняты какие-то меры, как вот безвизовый режим для граждан других стран, да, которые будут содействовать притоку, например, делового туризма, да, будут упрощаться какие-то схемы, да, для того, чтобы люди попадали в Беларусь и условия упрощаться. Но, опять же, приведет ли это к тому, что действительно это даст большой приток и добавленную стоимость к доходам Беларуси? Скорее всего, нет, потому что все-таки на сегодняшний день услуги туризма и какие-либо другие услуги, которые могли бы давать хорошую добавленную стоимость, ограничены и связаны с большими рисками ввиду вот нестабильной политической ситуации внутри страны. Да. Спадарня Аліса, калі вяртацца да больш глобальнай карціны, мы бачылі, як пад санкцыямі беларуская эканоміка развівалася, расла даволі вялікімі тэмпамі, як яна запавольвалася. Санкцыі не адмяняюць. Прымаюць худа-бедна, павольна новыя пакеты санкцыяў. Якія перспектывы ў беларускай эканомікі? Ці сапраўды гэта настолькі важны фактар, ці сапраўды пытанне зняцця санкцыяў гэта для беларускай гаспадаркі цяпер пытанне жыцця і смерці? Ці ўсё ж такі Расія, краіны гэтай дальняй дугі, Кітай могуць неяк выратаваць беларускую гаспадарку? Ну і трошку паслугаў, так, разовьем. Дело в том, что я бы не ставила это как вопрос жизни и смерти, потому что в экономике нет такого понимания, как что экономика какой-либо страны умрет. Да? Мы можем видеть пример Северной Кореи, которая функционирует в полной изоляции, да, и экономика этой страны не умерла. Вопрос другой. Вопрос в том, какие объемы этой экономики, насколько она эффективна, что она производит,
конкурентоспособна ли продукция, которую производит эта экономика на мировых рынках и так далее. То есть насколько вообще развита экономика страны, потому что это напрямую влияет на жизни людей внутри этой страны. Что касается Беларуси, конечно, мы наблюдали небывалый рост белорусской экономики за последние 2 года, и он был обусловлен как раз-таки в первую очередь тем, что белорусские предприятия выполняли гособоронные заказы для России. И за счет Промысловости, этого... да, сектор промысловости. Да. Это, конечно, речь идет о промышленности, не о каком там сельском хозяйстве и так далее. Но так или иначе, все равно, если мы говорим даже про промышленность, у нас есть легкая промышленность, которая шьет формы, у нас есть консервные заводы, которые поставляют, допустим, там сухие пайки и так далее. Так. То есть, да, поэтому практически в каждой отрасли есть предприятия, которые так или иначе, то есть напрямую или косвенно выполняют гособоронные заказы и работают как раз-таки на Россию сейчас. Что будет дальше? Будет сокращение объемов российской экономики, и, соответственно, это будет отражаться на белорусской экономике ввиду того, что белорусский экспорт будет сокращаться, доходы предприятий будут сокращаться, и, соответственно, у предприятий не будет возможности, как раньше, наращивать заработные платы, то есть увеличивать заработные платы теми темпами, как это было раньше. Но это сильный фактор ввиду сформированного дефицита на рынке труда, то есть это не будет позволять удерживать кадры будут перетекать с одного предприятия на другое, и рано или поздно будут предприятия сталкиваться с еще более худшей ситуацией, когда не будет хватать квалифицированных кадров для того, чтобы не то чтобы наращивать производство, а для того, чтобы продолжать производить в тех объемах, в которых производили ранее. И, конечно же, тут еще есть серьезный фактор высокой инфляции, и вот эта инфляция, она просто-напросто будет съедать тот рост зарплат, который есть сейчас, и если предприятия будут... Да. Спадарня Ліса, просім прабачэння. Выдатна, проста як песня. Мы заслухаліся, на жаль, час мінае. Падсумуем коротка. Скончыўся гэты мядовы месяц беларускай прамысловасці ў умовах санкцыі з расійскім ВПК, і цяпер рэальнай эканомікі трэба думаць, як быць сучаснай. І нарэшце вы згадалі так, пра паслугі і пра тое, як яна можа выглядаць у нармальнай сітуацыі. На жаль, сітуацыя толькі ненармальная ўнутры краіны. Будзем сачыць далей за эканамічнымі паказнікамі. Аліса Рыжыченка, вядомая эканамістка, была з намі на відэасувязі. Мы ж пераходзім да іншых тэмаў. Дзякуй вам. Вывучэнне кітайскага вопыту ад барацьбы з арганізаванай злачыннасцю да тэхналогіяў відэаназірання і прадухілення так званага экстрэмізму. Зацікаўнасць у гэтым выказаў міністр унутраных справаў Беларусі Іван Кубракоў, які быў з афіцыйным візітам у Пекіне. Якія новыя тэхналогіі цікавання за грамадзянамі і палітычнай бяспекі мог прывесці Кубракоў з Кітаю? У фокусе цікавасці вывучэнне досведу кітайцаў у кантролі за масавымі мерапрыемствамі, відэаназіранне, барацьба з наркотыкамі і абмен курсантамі. Асаблівую цікавасць Кубракова выклікалі новыя мадэлі персанальных відэарэгістратараў. Міністр грамадскай бяспекі Кітаю Ван Сяахун выказаў меркаванне, што ў прыярытэце перамоваў барацьба з кіберзлачыннасцю, захаванне палітычнай бяспекі, супольнае раскрыццё эканамічных злачынстваў. Таксама Ван Сяахун падкрэсліў важнасць супольнай працы дзеля абароны палітычнай стабільнасці і рэалізацыі праекту «Адзін пояс, адзін шлях». Паглядзеў Кубракоў і на паказальны выступ атраду спецыяльнага прызначэння Галоўнага ўпраўлення гарадской бяспекі Пекіну. Мікалай Квантыліяні, эксперт у лічбавай бяспецы, з намі знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры, спадар Мікалай. Добрый вечер. Ну вось, вяртаючыся так, да этого візіта спадара міністра ў Пекін. Я паглядзеў, што в прынцыпе ўжо той же самы Кубракоў заяўляў, у нас знаходзіцца 60 000 разумных камераў відэаназірання па ўсёй краіне. Так? Яны могуць адсочваць перамяшчэнне чалавека, распазнаваць твар, чытаць нумарныя знакі аўтамабіляў. Сёння ж Генпракуратура заяўляе, колькасць злачынстваў, якія здзейснены пры дапамозе высокіх тэхналогіяў, знізіліся амаль на 20%. То бок і тут у нас усё добра. Дык што Кубракоў мог прывезці з Кітая? Якіх тэхналогій у нас яшчэ няма? Ну, когда мы смотрим на технологии, то технология распознавания лиц является одним аспектом, который выявляет или фиксирует
нарушения законодательства. Самым важным в текущий момент является, конечно же, технологии обработки данных на основе искусственного интеллекта, которые позволяли в реальном времени, соответственно, отслеживать нарушения законодательства, выявлять преступников и, соответственно, принимать определенные меры. Следующий этап, который мы можем, опять же, если сравнивать с Китаем, это, конечно же, технологии, связанные с социальным графом, когда у вас есть единая база данных пользователя, и ты видишь, чем он занимался вчера, что он делает сегодня и что он будет делать завтра. Соответственно, если мы добавляем к массовой слежке еще и возможность предсказывать потенциально вредное поведение пользователя, то у нас создается такой цифровой тоталитаризм. Прабачце, а як яны будуць высвятляць, што я рабіў учора, што раблю сёння ў дадзены момант в реальном часе, паводле якіх датчиков? Да. То есть фактически сейчас законодательная база позволяет правоохранительным службам подключаться к различным базам данных. Допустим, данные мобильного оператора, данные покупок, данные перемещения через границу, и, соответственно, на основании этого можно задавать алгоритмы поиска и выявлять определенных людей, которые, допустим, часто посещают за границу, к примеру. Вот. И, соответственно, это дает возможность просто достаточно быстро отслеживать, и, соответственно, вот эти вот персональные дела граждан Беларуси, они могут формироваться еще быстрее, чем обычно. Но это не что-то новое. И фактически сейчас можно говорить о том, что на самом деле с точки зрения брать плохие практики и внедрять в стране, здесь мы можем посмотреть на Российскую Федерацию, где активно внедряется и цензура на более качественном уровне, и опять же они пытаются заменить, создать такой свой суверенный интернет. Что, с одной стороны, уже реализовано в Китае, но я думаю, что, скорее всего, практики будут браться из Российской Федерации. Ну, вось у меня і было пытанне наступнае, можа, Алесь, выбачай, якраз пра тое, у кантэксце гэтай адмены WhatsApp, так, і навязвання дзяржаўнага расійскага месенджера Макс, так, яны ўжо маюць свой YouTube, да, і Facebook ВКонтакте. Якім шляхам у гэтай сітуацыі Беларусь пойдзе? Так, вот в изоляции, скажем так, интернета и в контроле над своим интернетом. Яна будзе ствараць нейкі свой аўтаномны, ці вось яна апынецца за дротам расійскага інтэрнэта, так, як тэхналагічна больш развітай, магутнейшай краіны, ці все-таки кітайскі досвед дапаможа Беларусі сваё нешта стварыць? Як вы бачыце? Ну, здесь намного проще двигаться все-таки в автономный Рунет с точки зрения белорусской инфраструктуры, потому что у нас есть Белтелеком как центральный узел интернета, который, в принципе, позволяет полностью контролировать и отслеживать трафик пользователей. И здесь, если вы посмотрите на новый российский мессенджер, то в нем можно регистрироваться с помощью российских сим-карт и белорусских сим-карт. Соответственно, я думаю, что здесь есть какие-то тактические шаги по этому поводу. И понятное дело, что российские мессенджеры, блокировка WhatsApp — это еще один шаг цензуры, чтобы, как в Китае на самом деле, когда у вас мессенджер существует и распространяется, где сообщения читаете вы и, соответственно, государство. Таким образом достигается максимальный контроль. Осталось только привязать финансовые инструменты, чтобы можно было автоматически отслеживать покупки пользователей. Спадар Мікалай, калі вяртацца да кітайскага досведу, вось гэтае татальнае сачэнне, гэта фактычна картатэкі на кожнага грамадзяніна. Ці не забярэ Беларусь гэты такі досвед кітайскі сацыяльнага рэйтынгу, калі, скажем так, ненадзейныя грамадзяне просто будуць адразу пазбаўленыя па сваіх нізкіх балах нейкіх правоў, не будуць мець доступу да нейкіх паслугаў. Ці не да гэтага цяпер ідзе? Да, здесь мы видим, что на самом деле в Беларуси реализуется такой аналоговый формат низкого рейтинга. То есть мы знаем, что есть запрет на определенные рода профессий, если вы были задействованы в протестной активности. И технически это уже существует. Вопрос, как быстро это будет оцифровываться и реализовываться в Беларуси. И здесь, с одной стороны, мы можем говорить, что такого рода проекты, они инфраструктурные и дорогостоящие, без инвестиций это невозможно реализовать в текущий момент, потому что просто экономически невыгодно с точки зрения внедрения, потому что аналоговые инструменты уже работают и более дешевые.
И даже я бы сказал, что, скорее всего, что-то будет реализовано, но не на том уровне, как в Китае. Ну, але все роўна вы настрашылі трошкі нас, што вось гэтымі словамі, што фактычна Беларусі, ну, з практычнага пункту гледжання, так, напэўна, прасцей вот ісці в расійскі інтэрнэт. І ну, пытанне, ці у беларускай дзяржавы ёсць гэты рэсурс для захавання свайго аўтаномнай, так, і кантролю вось над гэтай тэрыторыяй інтэрнэт-трафікаў і тыя ж самыя месенджеры і гэтак далей. Ці все-таки вы схіляецеся, што рана ці позна і Расія тут таксама свой уплыў ужо такі зробіць пераважны, так, як, напрыклад, в эканоміцы цяпер у нас? Здесь мы видим, что технически есть возможность блокировки как интернет-ресурсов, так и, в принципе, различных мессенджеров, допустим, с точки зрения белорусской интернет-инфраструктуры. Соответственно, единственное, чего сейчас нет, это, допустим, вот что в России происходит, это криминализация распространения информации про VPN как инструмента по обходу цензуры. И понятное дело, что здесь с точки зрения репрессивного механизма должна быть комбинация мер. И вопрос следующий, а что мы можем с этим сделать? С точки зрения пользователя белорусского важно понимать, что цифровое вот, приватное пространство сужается. И поэтому белорусам нужно понимать, что все их действия в интернете фиксируются, могут отслеживаться и потом использованы для социального рейтинга, либо репрессий цифровых. Поэтому важно заботиться о о текущем поведении и оставлять как можно меньше следов. Дзякуй вялікі за размову. Мікалай Кванталіяні, эксперт у лічбавай бяспецы. Абмяркоўвалі мы апошні візіт міністра ўнутраных спраў Беларусі спадара Кубракова у Пекін і якія ж новыя так абмяжоўваючыя для беларускіх юзераў тэхналогій ён прывёз у нашу краіну. Дзякуй вам. Ну а напрыканцы выдання падвядзем хуценька вынікі нашай апытанкі, папярэднія вынікі. Нагадаю, мы спыталіся, ці пастаўленая кропка ў скандале вакол Андрэя Стрыжака, кіраўніка Байсолу, пасля ягонай споведзі і жадання выправіць неяк сітуацыю. І амаль 40% з тых, хто прагаласаваў пад нашай трансляцыяй, лічаць, што так, сапраўды пасля раскаяння варта Андрэя Стрыжака прабачыць. Яшчэ каля чвэрці, 26% лічаць, што трэба далей назіраць за сітуацыяй. Ну, але трэба адзначыць, што па 17% лічаць, па-першае, што Андрэя выбачаць нельга, але Байсол тут ні пры чым і варта падтрымліваць праект. А вось яшчэ 17% кажуць, што давер да Байсолу цалкам знішчаны. Ну, так, але працэнт гэтага пункта не такі вялікі, каб сапраўды пераймацца. Ну, ёсць перадумова да таго, што Байсол выйдзе з гэтай сітуацыі, прынамсі, паводле нашых аўдыторыі. Гэта ўсе тэмы ў студыі Белсату. Наперадзе спадарства чакае агляд на цікавейшых публікацый з сацыяльных сетак. Белсат онлайн вашай увазе. Паводле свежага сацыялагічнага пытання большасць беларусаў мяркуе, што вытокі нашай дзяржаўнасці ідуць не ад БССР, а ад вялікага княўства літоўскага. Ці сведчыць гэта пра змену гістарычнага ўспрымання ў грамадстве? І ці азначае гэта, што дзяржаўная прапаганда губляе ўплыў? Гэтае пытанне абмяркоўвалі ў праграме «Карані праблемаў». Кавалак відэа ўжо цяпер цалкам глядзіце на YouTube-канале Белсат Ньюс. Інстытут сацыялогіі Акадэміі навук днямі выклаў там сваё даследаванне, што вось мы задавалі беларусам пытанні, ад якога часу вот ідзе беларуская дзяржаўнасць. Раней жа былі наратывы, што ад часоў БССР, а тут раптам большасць беларусаў сказала ад часоў вялікага княства літоўскага. Вялікае княства літоўскае, вялікая дзяржава, ядро это беларускія тэрыторыі, значныя украінскія тэрыторыі. Галоўны геапалітычны гістарычны вораг гэта Расія. А для чаго гэта робіцца? Это при БССР был подручничек тонюсенький, история БССР, где было там литерально пару абзацев за всю историю Полоцкого княства, Великого княства, там Речь Посполитой, а потом починалась велизарная история в складе Российской империи, там Советского Союза и так далее, как все стало добро. Саша Бусев, вот не разумею, чему так дикпиков фотки пужается. Это наш удельник чата трансляции. Саша, почитайте, уже куча материалов вышла на гэты конт, чему гэта учынак на мяжы злачынства з'яўляецца. Мы ж далей крочым. Нечаканая знаходка на беразіне. Навукоўцы шукалі легендарнае золата Наполеона, а знайшлі сапраўдны скарб вікінгаў 9-10 стагоддзяў.
У новым выданні праекту «Няпростыя рэчы» распавядаецца, адкуль на беларускіх землях з'явіліся вікінгі, як яны падарожнічалі і чаму паганцы дарылі багам свае мячы. Даследаванні адкрываюць невядомыя старонкі нашай гісторыі, не толькі пра вайну, войны, але і пра духоўныя традыцыі тагачаснага свету. Вашай увазе кавалак відэа, а цалкам яго можна паглядзець на YouTube-канале Белсат History. Брылёўскае поле, што на беразе ракі Бярэзіна пад Барысавым, увайшло ў сусветную гісторыю ў 1812 годзе, калі тут адбылася вялікая бітва паміж расійскімі і французскімі арміямі падчас знакамітай пераправы Напалеона. Аднак у пачатку 21-га стагоддзя гэтае поле прынесла гісторыкам вельмі нечаканы падарунак. Падчас даследчых працаў пры пошуку артефактаў часоў бітвы 1812 года навукоўцы наткнуліся на унікальны скарб эпохі вікінгаў, які быў ці не на 1000 гадоў старэйшы за падзеі, звязаныя з Напалеонам. Летам 2000 года даследнікі выявілі на беразе ракі абломкі старадаўняга мяча. Спачатку падумалі, што гэта прадмет з 1812 года, але хутка зразумелі, што знайшлі нешта большае. Пасля археалагічных розшукаў гісторыкі змаглі дастаць з зямлі некалькі дзесяткаў каштоўных прадметаў, што адносяцца да 9-10 стагоддзя. Спакойны сплаў на лодцы ракою Нараўка, правым прытокам Бугу, вандраванне па аўтэнтычных падляшскіх вёсках, знаёмства з мясцовымі майстрамі. У новым выпуску падляшскіх вакацыяў вядоўцы праграмы паспрабуюць сябе ў ганчарстве і разбярстве, а яшчэ даведаюцца, чаму беларусы з нашай краіны абралі менавіта гэтыя мясціны для жыцця. Вашай увазе кавалак відэа, цалкам жа вы яго знойдзеце на YouTube-канале Белсат Лайф. Поехали. Поехали. Шукаем флесаков твоих. Давай. И что, тут флесаки-бобры? Будут флесаки у той Амазончи подляжской. Ага. В Нарве, мы у Плёсках. Хіба нам пан поможе. О, добрый день. Добрый день. Добрый. О, добрый день, добрый день. Приехали мы до вас, бо шукаем флесаков, их тракту, их шлаку. Знаете, де то може? Так. Флесаки через веки возили tutaj z Puszczy Białowieskiej дерева. Чекайте, а хто такі ж флесаки? А, ну так, бо Ула в ogóle не знає, бо вона з Білорусі то приїхала до нас Флесаки to туди. такие ludzie, которые занимались splawianiem дерева z Puszczy Białowieskiej tak do Gdańska aż. На гэтым у нас усё. Дзякуем за ваши лайки, падабанні, каментары. Для вас працавалі Александр Баразенко і Алесь Залеўскі. Да пабачэння.